Ад правасуддзя пры Лукашэнку нават у самой Фэміды вочы на лоб лезуць. Ад нядаўняй пастановы Віцебскага суда у шоку нават праваабаронцы, якіх уже мало чем здзівіш. Я за свою правозащитную деятельность много видел абсурдов в судах, но такого абсурда... Што ж такого адбылося? Пачнём з самага пачатку. Старшы опер упаўнаважаны 3-е аддзяленне 7-го ўпраўлення па Віцебскай вобласці Губазіка, галоўнае ўпраўленне па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй, Шварэцкі Г. на старонцы фэйсбук віцеблянкі Алёны Шабуні убачыў страшны здымак з сухой галінкай, якая пусціла зялёныя лісточкі і побач сцяжкі бела-чырвонага колеру і жоўта-зялёнага. Хаця насамрэч гэта жоўта-блакітны ўкраінскі сцяг. Інфармацыю аб такім страшным здарэнні ён перадаў участковаму міліцыянту. Той пачаў расследаванне. Падзеі далей развіваліся так. У аўторак 12 сакавіка віцебскі міліцыянт Александр Бальшакоў па наводцы вышэй згаданага Шварэцкага наведаўся на старонку віцеблянкі Алёны Шабуні ў фэйсбуку і ледзь не абамлеў. Скажам адразу, што старшы лейтенант Александр Бальшакоў міліцыянт непросты, а старшы інспектор, як сказано ў пратаколе, ООПП МОП ОВД Першамайскага району гораду Віцебску. Расшифруем по-беларуску эту страшную аббрэвіятуру. Это отдел аховы правапарадку і прафілактыкі міліцыі грамадскай бяспекі аддзелу ўнутраных спраў. Дык якую ж небяспеку для грамадства ўбачыў міліцыянт на старонцы віцебскай жанчыны. Працытуем протокол у оригинале, бо гэты шэдэўр таго варты. Шабуни Е.А. в период времени с 18 часов 39 минут 12 января 2024 года по 12 часов 00 минут 31 января 2024 года в нарушение установленного законом Республики Беларусь от 30 декабря 1997 года о массовых мероприятиях в Республике Беларусь, порядка проведения массового мероприятия, находясь по адресу город Витебск, улица Богатырева, а также в других точно неустановленных местах, используя точно неустановленное электронное устройство, подключенное к глобальной компьютерной сети интернет, являясь пользователем социальной сети Facebook, используя глобальную компьютерную сеть интернет, используя свой аккаунт под именем пользователя Алена Шабуня, провела несанкционированное пикетирование без соответствующего разрешения администрации Первомайского района города Витебска. Публично разместила и демонстрировала в открытом доступе на своей странице профиля фотографию с изображением. Страшно нават уявить. Флага бело-красно-белого цвета в открытом доступе для ознакомления других пользователей социальной сети, выражая общественно-политические, личные и иные интересы. Протест против прошедших в 2020 году президента Республики Беларусь. Вось гэты страшный здымак. У мяне ўзніклі два пытанні да старшага лейтенанта Бальшакова. Гэты здымак і зараз знаходзіцца на фэйсбучнай старонцы Алёны Шабуні. Але чамусьці небяспеку ён уяўляў толькі да 12:00 31 студзеня. Ці ён як карэта ў папялушкі роўна ў поўдзень апошняга дня студзеня згубіў сваю чароўную сілу? І яшчэ, ці міліцыянт выпадкова прапусціў у канцы слова выбараў, ці ён лічыць Лукашэнку прашэдшым прэзідэнтам? Але мала таго, Александр Бальшакоў убачыў яшчэ одно страшнае злачынства на старонцы Алёны Шабуні. Страшнейшае нават за здымак, без тэрміну даўнасці. Это выпуск навін з YouTube-каналу «Нехта», на што тут же склаў другі протакол. Александр Бальшакоў падрыхтаваў усе неабходныя паперкі, падшыў хутэчкі і задаволены адкінуўся ў крэсле. Ну ці не малойца ён? Не адрываючы пятай кропкі ад крэсла, он раскрыў два страшных злачынствы. Ён заварыў сабе кавы, зрабіў глыток, зажмурыўся і уявіў сябе на плячах капітанскія пагоны. А далей ён загляне на іншыя змагарскія старонкі, складзе яшчэ больш пратаколаў, яго павысяць да маёра, перавядуць у сталіцу, а там... Яго ўяўленне ўжо малявала генеральскія лампасы і пасаду міністра ўнутраных спраў. Ад такіх салодкіх думак нават не хацелася ўставаць з крэсла, каб аднесці дзве тэчкі на подпіс начальству. Далей тэчкі адправіліся ў суд Першамайскага району Віцебску, у якім суддзя Лена Жук 19 сакавіка разгледзела эту справу. Сама Алёна Шабуня ўжо 3 гады жыве за мяжой, але дзякуючы інтэрнэту змагла ўдзельнічаць у судовым паседжанні. Дзякуючы таму ж інтэрнэту пернясёмся туды і мы. Спадарня Шабуня спрабуе даказаць суддзі, што яна беларускія законы не парушала, бо ў гэты час знаходзілася за межамі краіны. А ў той краіне, дзе яна зараз знаходзіцца, это не з'яўляецца парушэннем закона. А вы, как гражданка Республики Беларусь, не должны ли соблюдать законы Республики Беларусь? Находясь на территории Республики Беларусь, да.
А находясь на другой территории другой страны, я соблюдаю законы этой страны. То есть на территории, минуточку, на территории нового государства вы забываете о своих правах и обязанностях как гражданин Республики Беларусь, так? Якая мудрая суддя! Недарэмна колькі гадоў ва ўніверсітэце мазгі сушыла. Недарэмна ж над яе галавой вісіць гэты герб. Сонечныя прамяні праходзяць праз контуры Беларусі на ўвесь зямны шар. Ведаў Лукашенка, калі мяняў сімволіку. Значыць, промні яго законаў павінны падаць на ўсю грэшную зямельку. Вось толькі суддзям ды міліцыянтам не пашкодзіла б таксама вывучыць, як выглядае іх сімволіка. У выніку суддзя Алена Жук аштрафавала Алёну Шабуню на 70 базавых велічынь. Амаль на $1000. Тут няма чаго каментаваць, бо беларускі суд і суддзі і супрацоўнікі міліцыі яны ўжо дайшлі да такога ўзроўню, як кажуць, што мы думалі, што там уже дно, але з дна пагрукалі. Лукашенко пасля падзей 2020 года сказаў, што часам не да законаў, а праваабаронца Павел Левінаў лічыць, што часам да законаў, а ўвесь астатні час не да законаў. Ну как можно привлечь человека к административной ответственности за деяния, которые он совершил вне территории Республики Беларусь и совершил в стране, в которой это деяние не считается правонарушением? Но когда судья говорит о том, что, ну извините, говорит, вы же гражданин Республики Беларусь, вы что, не понимаете, что вы обязаны выполнять законы Республики Беларусь и на территории других государств? Праваабаронца кажа, што тут у яго аж мову адняло. І ён тады таксама зразумеў глыбіннае значэнне лукашэнкаўскай сімволікі. Белорусы живут по всему земному шарику, и, оказывается, они должны жить не по законам той страны, в которой они находятся, а по законам Республики Беларусь. Некалі гумарыст Яфім Шыфрын сказаў пра мастака, што той не дажыў больш за 360 гадоў да правільнага разумення сутнасці сваёй карціны. Так і Алёна Шабуня не зразумела сутнасці свайго фотаздымка. А то ж яна ледь не разбурыла ім падмурак беларускай дзяржаўнасці. Жах проста. Як можна фотаздымак, на якім выява сухой веткі, якая апусціла зялёныя лісточкі, побач стаяць сцягі беларускі нацыянальны, польскі дзяржаўны і украінскі дзяржаўны. І як гэта фотаздымак можна... Як гэтаму фотаздымку можна припісаць, што гэта пікетаванне, і што гэта выказванне сваіх палітычных поглядаў, што гэта пра выбары і пра прэзідэнта Беларусі, як можна гэта ўвязаць, я не ведаю. Але дзякуючы такім суддзям, як Алена Жук, спадарня Шабуня будзе цяпер ведаць, што яна хацела паказаць сваім здымкам. І яшчэ адну рэч патлумачыла суддзя сваёй цёзцы. Тая не ведала, як ёй заплаціць штраф, бо беларускую картку і заблакавалі, а іншым людзям аплаціць штраф страшна. Палічаць за садзеянне экстрэмізму. Минуточку, мы вам и предоставим расчетный счет. Расчетный счет – это уже ваши вопросы по перечислению денежных средств. Все правильно. Справа суда – штрафовать, а справа пакарана – думать, як гэты штраф заплатить. А вось Алёна Шабуня ніяк не можа ўцяміць, за што яе пакаралі. Гэты фотаздымак да гэтага часу знаходзіцца ў Фейсбуку. І з гэтага моманту нічога не здарылася, на жаль, не змянілася ні ў лепшы бок, ні ў горшы бок. У Беларусі не змянілася. Тое, як пыталася прыпісаць мне суддзя Жук, што гэта вельмі ўздзейнічае на жыхароў Беларусі, ну, ніякіх зменаў, на жаль, няма за гэты час. Дык згодна з міліцэйскім пратаколам сваю экстрэмісцкую сілу здымак згубіў 12:00 31 студзеня. Таму і няма зменаў. Алёна Шабуня падала скаргу ў абласны суд. І той разабраўся. Нездармашна эўфеміда на сцяне красуецца. Суддзя Святлана Іванова высветліла, што ў Віцебску Шабуня не знаходзілася, выява бела-чырвона-белага сцяга не з'яўляецца экстрэмісцкай, таму пакінула пакаранне без зменаў. Па-дзяржаўнаму думае, не павінны ж такія грошы прападаць. Да і працы старшага лейтенанта Александра Бальшакова шкада. А можа, ён ужо капітан? За мной зараз будынак Міністэрства юстыцыі Польшчы. Па-польску Міністэрства справядлівосці. Добрая назва. А вось лукашэнкаўскаму Міністэрству юстыцыі самы раз называцца Міністэрствам несправядлівасці. Але рана ці позна справядлівасць пераможа. Будзем жа рабіць усё магчымае для гэтага. Змейцер Лупач, Белсат.